Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. Планавалася, што гэты выпуск будзе прысвечаны сёлетнім выходным усіх зорак у Індіанаполісе. Але пасля прагляду гэтай падзеі сцэнар сам сабой крыху змяніўся, таму... Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. Вы глядзіце выпуск «Што не так з выходнымі ўсіх зорак апошняга дзесяцігоддзя як мінімум» на прыкладзе All Stars Weekend 2024. Пагнали! Асобна хочу адзначыць, што з тэхнічнага пункту гледжання ўсё было, як і заўсёды, цудоўна. І нават больш, чаго вартае толькі сёлетняе новаўвядзенне – інтэрактыўны LED-паркет. Ён свяціўся, змяняў каляры, на яго выводзіліся карткі гульцоў, таймеры, на ім адзначаліся важныя зоны пры правядзенні конкурсаў. Не ведаю, наколькі гэта заважала гульцам, але з пункту зору гледача выглядала шыкоўна. А што тычыцца саміх конкурсаў, то... Матч узыходзячых зорак праходзіў у абноўленым фармаце. 11 навічкоў і 10 другагодак былі раздзеленыя на 3 каманды па 7 гульцоў. Чацвёртую каманду склалі з гульцоў лігі развіцця NBA, ці G-лігі. Гэта такі чэмпіянат фарм-каманд клубаў NBA, які на некалькі галоваў ніжэй па моцы за саму лігу. Гулялі яны па схеме 2 паўфіналы, фінал. Дык вось, усё, што вам трэба ведаць пра сёлетні матч узыходзячых зорак, гэта тое, што каманда, у якой гуляў першы нумар драфта 2024 Віктар Вембаньяма, нават у фінал не выйшла. І прайгралі яны якраз той самай камандзе, складзенай з гульцоў G-лігі. Мабыць, так і было задумана. Проста ўсе жадалі, каб Вембаньяма адчуваў сябе як дома, у Сан-Антоніа. Хто ведае? Конкурс майстэрства трэці год праходзіў у камандным фармаце. Удзельнічалі каманда ўсіх зорак, тых, хто калісьці ўжо выбіраўся для ўдзелу ў матчы ўсіх зорак. Скотті Барнс з Таронта, Тайрыз Максі з Філадельфіі і Трэй Янг з Атланты. Каманда топавых выбараў на драфце, Паула Банкера з Арланда, гэта першы пік драфта 22, Энтоні Эдвардс з Міннесоты, першы пік на драфце 2020 года, і Віктар Вембаньяма з Сан-Антоніа, першы пік 24. А таксама каманда Індіаны Пейсерс, гаспадыні выходных усіх зорак гэтага году, у склад якой увайшлі Тайрис Халібёртан, Бенедикт Матурин і Майлз Тёрнер. Падчас гэтых спаборніцтваў каманды паказваюць свае агульныя баскетбольныя здольнасці. Дрыблінг, пас, бліжні, сярэдні і дальні кідок. А пра сёлетні конкурс майстэрства вам трэба ведаць 3 факты. У першым жа раўндзе, на першай жа стойцы, Паула Банкера і Тайрыз Максі пабеглі не туды. Нават не гледзячы на тое, што на тым самым LED-паркеце паказваліся стрэлкі напрамку. Скотті Барнс у гэтым жа раўндзе падчас дрыблінга згубіў мяч. Каманда топ-пікаў драфта ў гэтым жа раўндзе нават не кваліфікавалася, бо Энтоні Эдвардс з 3 спробаў не закінуў 3-ачковы. Ну і перамогу ў такім конкурсе майстэрства атрымала дамашняя каманда Індіаны. Гэта адзіны, на мой погляд, конкурс, які прайшоў на сваім звычайным узроўні. Перамогу, дарэчы, другі раз запар, атрымаў Дэйм Лілард, набраўшы ў 2 раўндах па 26 ачкоў з 40 магчымых. Тут нават адчувалася некаторая інтрыга, бо ў фінальным раўндзе Дэйм здабыў перамогу толькі сваім апошнім кідком.
Дарэчы, Стэфан Кары ў сёлетнім агульным конкурсе трохачковых не ўдзельнічаў, бо для яго была падгатаваная асобная дуэль з выбітнай баскетбалісткай, рэкардсменкай трохачковых конкурсаў жаночай NBA Сабрынай Іанэску. Гэта быў цікавы вопыт, асабліва ўлічваючы яго дабрачынныя мэты. З лікам 29-26 перамог Стэф. Ні для каго не сакрэт, што найлепшыя часы гэтага конкурса прайшлі. Падаўляльная большасць таленавітых данкераў NBA ўжо даўно чамусьці адмаўляецца ў ім удзельнічаць. Як прыклад, пераможца прашлагодняй імпрэзы Мак Макланг, якога Філадельфія падпісала з G-лігі за 4 дні да конкурса данкаў, каб ён хаця б па паперах лічыўся гульцом NBA. А калі хтосьці з больш-менш топавых гульцоў лігі пагаджаецца прыняць удзел у гэтым шоу, суддзі цягнуць яго як толькі могуць. Толькі так я магу патлумачыць выхад Джейлена Брауна ў фінал сёлетняга конкурса з такім ноу-лук данкам, у якім вочы ён закрыў ужо пасля яго выканання. Мак Макланг, дарэчы, другі раз запар перамог. Хоць у гэтым годзе яго нават фармальна не сталі падымаць у NBA. Ну што ж, хоць не як гулец, але як данкер ён сапраўды зараз найлепшы. Усе мы хочам бачыць на матчы ўсіх зорак гэта. І гэта. І вось гэта. Але апошнім часам мы бачым толькі вось гэта. Я цудоўна разумею, што сам баскетбол за апошнія дзесяцігоддзі вельмі змяніўся. Але выходныя ўсіх зорак – гэта ў першую чаргу, ды ва ўсе астатнія чэргі, відовішча. А матч усіх зорак усё больш ператвараецца і ўжо амаль ператварыўся у нешта кшталту, як толькі перабяжыш сярэдзіну пляцоўкі, кідай мяч. І гледачам-заўзятарам гэта не падабаецца. А каб вы не думалі, што гэта маё асабістае суб'ектыўнае меркаванне, прывяду вам два цікавых факта. Першы. Каманда ўсходу ў гэтым годзе паставіла рэкорд па колькасці набраных ачкоў на матчы ўсіх зорак. Аж 211. І другі. Сёлетняя гульня ўсіх зорак хоць і зрабіла вялікі прырост гледачоў, але ўсё адно застаецца на другім месцы сярод самых малапраглядаймых гульняў усіх зорак усіх часоў. Высновы рабіце самі. А з вами быў Яўген і пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуска, падпісвайцеся на соцсеткі праекта і хай будзе баскетбол!